Ці сапраўды страчаны рычагі татальнага кантролю над грамадствам і ці кандыдат пратэсту можа ўратаваць Беларусь? Пра гэта я запытаю Міколу Статкевіча, старшыню партыі «Народная грамада», які сам подпісы збіраць не можа, але актыўна дзейнічае ў перадвыбарчай кампаніі, ды заклікае выйсці на мітынгі па ўсёй Беларусі ў гэтую нядзелю. Спадару Мікола, добрый вечар. Вось вы заклікаеце да пікетаў мітынгаў, каб беларусы выйшлі ў нядзелю і паказалі сваё незадаволенне. Ці вы лічыце, што гэта зараз адпаведны момант на такія дзеянні? Зараз якраз самы адпаведны момант для такіх дзеянняў. Зараз самы свабодны перыяд у па сутнасці за шмат гадоў. Бо толькі падчас выбараў, толькі падчас этапу збору подпісаў беларусы могуць збірацца амаль без абмежаванняў, без папярэджанняў, дазволаў, размаўляць, там, даваць подпісы або не даваць. Але у нас толькі адзіная такая магчымасць. Народная грамада уже показала, як гэта рабіць падчас мінулай парламенцкай кампаніі, калі мы таксама пусцілі 40 кандыдатаў, яны не збіралі подпісаў, але па сутнасці сотні пікетаў, 20 мітынгаў у 20 гарадах краіны і ніводнага протаколу. Ці вы будзеце звяртаць увагу на тое, каб пратэсты зараз у час эпідэміі, якая ў Беларусі ўсё ж такі яшчэ дастаткова моцная, былі бяспечнымі для людзей? Ці будзеце заклікаць да таго, каб людзі былі ў масках? Ці будзеце пільнаваць, каб былі пэўныя адлегласці паміж людзьмі? Я пастаянна гэта раблю. У нашай інфармацыі пра мітынгі пастаянна мы нагадваем пра маскі, пра адлегласць. Але тут мы сутыкнуліся з такой акалічнасцю, што вся праца Лукашэнкі, каб зменшыць небяспекі ад пандэміі, яна ўсё ж такі спрацавала. Мы бачым, што нашмат людзей, падаўляючая большасць у небяспечных месцах ходзіць без масак. Мабыць, яшчэ ўплывае надвор'е і проста псіхалагічная стомленасць. Але мы не заўсёды звяртаем увагу на небяспеку. Мы прымусам людзей, як Лукашенко, на парад не гонім, дзе ён там забараніў нават маскамі выкарыстацца. Але людзі разумеюць, Лукашенко горш за любы вірус. Спадару Мікола, вось вы вядомы лідар апазіцыі ў Беларусі. Як так апынулася, што вы цяпер сталі побач, ну, калі можна так сказаць, плечом к плечу з з блогерам з Ютуба, спадаром Ціхановскім? Што вас аб'ядноўвае на дадзены момант? Нас аб'ядноўвае Лукашенко. Тое, што ён зрабіў з нашай краіны. І ён ставіць мяне, сам паставіў сваімі дзеяннямі з любымі тымі лідарамі, якія гатовы змагацца і якія маюць для гэтага юрыдычную магчымасць. Я нагадаю, што мы вылучалі 30 кандыдатаў пратэста для того, каб мець магчымасць легальную збіраць людзей, выводзіць іх на вуліцы. 29 груп не было зарэгістравана. Ва ўсіх іх была одна агульная акалічнасць. Там было прозвішча Статкевіча. Каб не даваць мне этого пасведчання нават, сябры ініцыятыўнай групы, Лукашенко наплевал на свой закон і адмовіў незаконную рэгістрацыю 29 групах. В 30-й групе выпадкова атрымалася, што мяне забылі там, запісаць в эту групу. І эта група была зарэгістравана. Лукашенко забрал у мяне такую магчымасць. Але моя стратегія, яна была падхоплена іншымі людзьмі. І у тым ліку правацэнтрыстамі, я бачу, яны хаця пагучваюць. І Сергей Ціхановскі, які ў кампаніі сваёй жонкі ўзяў яе на ўзбраенне. Ён і вылучаўся, кандыдат пратэста. Але мы гатовы падтрымаць і іншых кандыдатаў, якія заявяць, выбараў няма. Фальсіфікацыям можна супрацьстаяць толькі масавым пратэстам. Глядзіце, спадар Мікола, тым не менш... сваю волю да барацьбы.
Вы зараз... Мы бачим только одного человека, Сергея Тихановского, покуль это зарабил. Вось Сергей Тихановскі – гэта чалавек абсалютна новы на беларускім палітычным полі, які з'явіўся, можна сказаць, не адкуль, а дакладней з YouTube-канала. Вось, што гэта за чалавек і чаму вы бачыце, у чым сакрэт ягонай хуткай папулярнасці, якую ён набірае сярод беларусаў? Ён працаваў і не баяўся. Это два фактары. А третье, его небяспеку оценили только в апошний момент. Коли я давний страшный ворог Лукашенко, и меня отсекают на дальних подступах до кампании, то его по сутности прозевали. Его б не выпустили, але мы объявили его стяга борьбы. И я на Кабаровку спочатку закликал, коли он еще сидел у его оборону, тому его выпустили. Але одночасово зареєстрували ягоную групу, сподіваючись, що він зойметься збором підписів і не збере їх. Але я йому вельми жадаю, щоб він їх зібрав, подав. І щоб люди убачили і переконалися, що Лукашенко може зробити з волі народу. Щоб люди ще більше роззлавалися. Спадарожнік Мікалай, ёсць яшчэ іншыя кандыдаты, якія паводле апытанняў, прынамсі ў інтэрнэце, набіраюць зараз найбольшую колькасць галасоў. Гэта спадар Бабарыка, а таксама Цэпкала, які крыху ніжэй ідзе ў слупках сацыяльных даследаванняў. Вось што вы думаеце пра гэтых двух кандыдатаў? Якая іх галоўная мэта на выбарах сёлетніх? По-перше, я вельми критично виказався на конт усіляких там інтернет-опитаннях, там у Телеграмі, Фейсбуку і так далі. Тому що у Фейсбуку тільки 700 тисяч білорусів, а в Одноклассниках і в ВКонтакте під 5 мільйонів. По-друге, під час усіх цих опитань чомусь забули включити одне прізвище – Статкевича, який ще на всіх попередніх опитаннях займав перше місце з отривом. Спадар Мікалай, ви цяпер не я завершу. Гэта маніпуляція. Гэта перше. Проведите такое опитання незалежно в Одноклассниках, і ви убачите, який зовсім менший винік. Але головне для мене не гэта. І саме дурное, що можна зробити, поверить в эту процедуру. Вот собрали подписи, зарегистрировали, пошли проголосовали, выборов нема. Вырашить может только великая колькость людей на улицах. Коли любой кандидат зарегистрированных, я доказал месяц, 2-3 назад, отримавши посвідчення в регистрации, скажа, выборов нема. Треба виходити і змагатися. И скажет: Миколай Статкевич, вот тебе 10-15 посвящений доверенных особ для твоих людей, для тебя, как вы могли ладить протесты. Мы подтримаем и этого кандидата. Покуль мы бачим волю, жадание змагаться только у одного. Коли кроме Сергея некто еще такую волю проявить, мы подтримаем. Спадар Мікола, якая у вас будзе стратэгія на сам дзень выбараў, на 9 жніўня? Многія параўноўваюць сёлетнія выбары з выбарамі 2010 года. Вы пасля плошчы апынуліся ў турме. Які урок з гэтага вы вынеслі і што плануеце рабіць менавіта 9 жніўня? Я, по-перше, хочу сказать и отказать тем людям, які зараз описывают площу як нешта жахливое. Это, найперш, люди, які не потерпели там, які не отыгрывали там ніякой роли. Особливо вот эти некоторые политики, які там давно уже в нешта травоядное перепынились, некие аналитики, які только по хвостам тлумачат, что отбылося. Не лезьте в площу 10-го года. Это гонор нашего народа. Это был чин годности.
мы показали, что нация есть. За гэта прыйшлося заплатить. Так, я за гэта заплатил вялікі кошт. Магчыма, мабыць, больш, чым хто іншы. Але я ні на секунду не пашкадавал пра гэта. Гэта была, па сутнасці, акцыя з маленькім шансам на надзею, бо сістэма была устойлівая, эканоміка працавала, доходы росли. Зараз ситуация абсолютно іншая. Краіна на мяжы бездані, режим на мяжы обвала. Лукашенко аб'ядноўвае ўсіх беларусаў ненавісцю да яго. Зараз выдатныя шансы. І зараз трэба зрабіць так, каб гэта сістэма развалілася. А гэта дасягаецца толькі массовым, мирным, долготэрміновым, ключевое слово, протестам. Бо трэба час, каб сістэма пачала хістацца. У ноч выбораў, калі мы толькі выйдзем, дзе нас сустрэне яшчэ кансалідаваная машина подавлення, ну мы покажем толькі, што мы маем годнасць, а нам трэба ўжо зараз перамога. І таму мы пачынаем зараз. Мы пачалі 14 траўня, калі зрабілі мітынг на плошчы Незалежнасці. Мы працягнулі зараз 24 каля Камароўкі. Мы далі пляцоўку. Зараз мы працягваем 31 мая у 12:00 у цэнтрах беларускіх гарадоў. Зараз это абласныя цэнтры і Мінск. Мы скарыстаемся легальнай магчымасцю. Мы хочам доўгі массовый мирный протест, каб сістэма пачала развальвацца. Калі Лукашенко ўрэшце даць каманду в ФАС, каб гэту каманду ніхто не выканаў, акрамя его там шпіца. Спадар Мікола, ці вы лічыце, што ў Беларусі ёсць шанец на мірную перадачу ўлады? Ну, скажем, калі параўнаць, напрыклад, нас з Арменіяй, дзе рэвалюцыя атрымалася, рэвалюцыя годнасці мела свой вынік і ўлада змянілася. Ці вось вы разглядаеце такі варыянт? Але, канешне, для гэтага патрэбны вельмі доўгатэрміновы і вельмі масавыя пратэсты і поўная мабілізацыя грамадства. Так, мы разглядаем армянский досвід, які толькі пацвярджае мае словы. Але ў нас грамадство значна больш запалохана. Людзі ўцягваюцца паступова. Глядзіце, вот як на Камароўцы. 500 чалавек стаіць, слухае мітынг, а астатнія ідуць толькі ставяць подпіс 3000. Ну, до рэчы, 500 таксама паставілі. Чаму так? Потому что люди еще не верят в бяспечнасць этого протеста. Потому что люди думают, ага, я поставлю подпись, я пришел, и одразу утяку, и мне есть легальная причина, за меня никто не зачепится. Але люди будут утягиваться, и будут становиться у митинги, и будут уже выходить, когда уже нават подписи давно поставили. Нам треба просто больше часу, бо наша країна замороженная. Мы яе разграем, яе разграе Сергей Тихановский. І толіку інших кандидатів, як бачу, яны посмялелі, убачивши наші протести, як вони міняють риторику, сподаров'я. Коли не хочеться виглядати смішно, ваши фейсбучные там рейтинги вам не допомогут, коли вы не будете долучаться. Гэта же в 2010 году эти шматлікія кандидаты мусили повторять за мной. Уже не только голосуйте за меня цудовного, але выходите на площадь, бо выборов нема. Коли вы хотите иметь шансы заховаться хотя бы у политицы после выборов, вы мусите прийти до этого, прийти до меня и до моей команды и сказать, мы готовы, давай працаваць разом.
Спадару Мікола, вы, напэўна, чулі чуткі пра тое, што у нас, магчыма, зменіцца прэм'ер-міністр і што прозвішча Румаса і яго месца можа заняць спадар Шэйман. Гэта фігура даволі адыёзная, вядомая, не з вельмі добрага боку. І гэта асоба, якая знаходзіцца пад санкцыямі, таксама мае датычнасць да палітычных забойствах. Ці гэта адпаведны крок? І пра што ён сведчыць, чаму Александр Лукашенко хоча гэта зрабіць. А я нагадаю, што вы асабіста добра ведаеце спадара Шэймана яшчэ з 90-х гадоў. Я ведаў Шэймана з пачатку 90-х. Я не ведаю, колькі 25 год, я яго не бачыў і не ведаю зараз яго стан. Але гаворка не ў гэта. Прызнанне не ў халуях, якія ўзначалююць урад. Бо урад – это эканамічнае пытанне. Калі Лукашенко пойдзе на прызначэнне Шэймана, это больш такі піар-крок, спроба запалохаць грамадства. Нарэшце да Лукашэнкі дайшло, у якой ступені яго ненавідзяць. І зараз ён мечецца, ён думае, што рабіць. Один з варыянтаў – это нейтралізаваць лідараў пратэста і аб'явіць надзвычайнае становішча па карантыну і адмяніць выбары. Таму я звяртаюся да людзей. Сачыце уважліва. У мяне ўжо там днямі суд быў за ўкладанне кветак 8 мая да магілы савецкіх салдатаў. Магчыма, там ужо ёсць нейкія суткі. Калі мяне будуць арыштоўваць, значыць, рыхтуецца гэты варыянт. Лукашенко дзейнічае па прынцыпу біблейскаму «Паразі пастыря, стада разбежится». Вы ж не стада, вы ж не чарада, вы ж не жывёлы. Рыхтуйцеся тады адразу выходзіць на плошчы. Асобна звяртаюся да патрыётаў. Зараз няма нацыянальнага патрыятычнага кандыдата. Лукашенко плюнул на Конституцию и зарегистрировал мою группу с 3000 человек. Мяне, сумленного человека, объявили, что у меня судимость за то, что я спробовал спынить злочинство Лукашенко. И у нас нема национального кандидата. Але, коли мы хотим узламать этот лед над краиной, как национальное росло, отрымать шанс, мы повинны зараз быть там, где протестует народ. Быть с теми, кто протестует. Сергей Тихановский неодноразово запрошал меня ехать разом с ним на своих встречах. Я ему отказал. Вот зараз в неделю я организую эти протесты. Неделю в Минску, я сам буду в Минску, коли меня не арестуют. А далее я поеду с ним, хоть там 1-2 дні, і я хочу показати, що підтримка тих, хто патріотів, хто змагаються, вони зв'язають здалек, або оттулика з-під кочки. Яна побач з тими, хто змагається. Спадару Мікола, і апошнє питання у нашій сьогоднішній розмові. Як ви оцениваете у процентах шансы на то, что после 9 жніўня Александр Лукашенко перестане быть президентом Беларуси? Я не Ванга, и некие математичные прогнозы тут недоречны, потому что все залежит от того, что мы разом зробим. То, что зроблю я, моя команда народной громады, мои поплечники по БНК, что здолеют зробить те, кто отримал это посвящение об регистрации. Все залежит от этого. Але я могу гарантовать вам только одно. Про то, что казалось еще 1,5 года тому, когда БНК вылучил меня кандидатом в президенты. Драматичные перемены непозбежные. Але вы агулам допускаете такую магчымасць? Яны ўсё роўна адбудуцца. Лукашэнкі не будзе, магчыма, не ведаю калі, але ў бліжэйшай будучыні. Гаворка ідзе пра 2 месяцы ці пра 4 месяцы. І калі мы хочам, каб тут была нармальная улада, калі б краіна рухалася да поспеху, захавала незалежнасць, нам придется брать ситуацию в свои руки, бо инакше знойдется, кому ее взять.
Але ўсё ж такі, ці вы дапускаеце такую магчымасць, што Александр Лукашенко прайграе гэтыя выбары? У гэтым балаганчыку, які трымае Лукашенка, наладзіў, корміць яго, кіруе ім, задае задачу, электаральная перамога немагчымая. Там нават калі нехта там збунтуецца ў выбарчых камісіях, вся перамога ўжо будзе у ноч з суботы на нядзелю, калі нікому невядомыя чыноўнікі прыйдуць да урнаў, міліцыя іх пусціць ночью, дзе достануць 15% беларусаў, бюлетэнаў, якія рэальна прагаласуюць датэрмінова. Пакладуць 40 з галасамі за Лукашенку, і гэта ўжо будзе перамога. А потым уже камісіі сваёй проста пасіўнасцю, ад чарговых удзельнікаў нічога нават не трэба. Що робіць старшыня, сакратар камісіі. Яны зробяць з гэтай перамогі элегантную перамогу. Эта сістэма, яна унікальна ў свеце. Ніхто яшчэ такую не придумал. Яна не ламаецца. Яе пабудаваў професор Абрамович, выбітны юрыст, які нам эту подлую гадасць падсунуў. Нікому нічога не жадаю, але яму хай на тым свеце гэта аукнецца, на што ён нас вырак. Гэту сістэму можна зламаць толькі звонку. А калі нехта спрабуе пагуляць у яе і кажа па-іншаму, то ён проста нас падманвае. Ён проста гуляе у блазна ў гэтым цырку. Гэта подлы і нізкі чалавек. Не верце яму, не верце такім людзям. Спадар Мікола, дзякуй вам за размову. Я нагадаю, што маім госцем на скайпе быў сёння старшыня народнай грамады Мікола Статкевіч. Дякую, Аліна. Дякую за магчымасць выказаць сваю пазіцыю.